Вітаю ўсіх, хто прагне стаць спадарожнікам у нашай чарговай вандроўцы. Наперадзе традыцыйна безліч дарог і сцяжынак, што злучаюць паміж сабой не толькі населеныя пункты, але і людзей, і мінулае з сапраўднасцю. Гэтым разам мы вырашылі скіравацца на захад, выпраўляемся ў фальклорную экспедыцыю за нумарам 467. Далучайцеся і наперад у мінулае Гродзенскай вобласці. Там в темном лесе, пши быстрой воде, збирала Андзя чарныя ягоды, ойра, ой, ойра, ойра, збирала Андзя чарныя ягоды, co збирала, адпачывала, бо се нікого не сподівала. Ойра. Мука выйшла добрая, паглядзі, якая белюткая, павінна быць добры хлеб. Зерне ў гэтым годзе уражайная, важкая, дзенькі Богу, урадзіла. Добра, добра, мука добрая, спадзяюся, і хлеб будзе заліхвацкі. Наша вандроўка на Гродзеншчыну прывяла на самую мяжу краіны. 301 кіламетр і вось мы ў Адэльску, аграгарадку Гродзенскага раёна. Чым нас тут будуць частаваць, разам і даведаемся. А пакуль час аддаць належнае тым, хто сёння гаспадарыць у студыі гуказапісу. Гэта наш аранжыроўшчык Арцём Кандрацюк, а ў ролі выканаўцы мая калега Марыяна Муранкова. Марыяна, Арцём, вітаю вас. Оксана, привет! С радостью приветствую наших телезрителей. Итак, из-за того, что выбранная песня у нас сегодня слишком короткая, попытаемся собрать полноценную из двух и сделать это максимально гармонично. Мариана, привет! Привет, Артем. Как твои дела? Ой, спасибо, я хорошо, а ты как? Вообще замечательно. Какие у тебя впечатления от услышанного оригинала? С точки зрения музыкальной мне очень понравилось. Но с точки зрения женской доли, конечно, я немного удивлена. Мне бы такой доли не хотелось. Здесь женщина явно попадает в абьюзивные отношения с каким-то психопатом, да, и ей приходится нелегко. А если серьезно, то очень понравилась красивая народная песня. Марыяна Муранкова, тэлевядучая, журналістка, кінааглядальнік, мадэль, салістка джазавага кавербэнда «Санрайз». У розныя часы вяла мноства тэлепраектаў, у тым ліку «Пін-код», «Добрай раніцы, Беларусь», «Ікс-фактар Беларусь». Я думаю, мукі павінна хапіць, каб спячы чатыры боханы хлеба, бо трэба ж і з суседзямі падзяліцца, а і ксяндзу занесці, каб пасвянціў касцеле. Добра, маці, пойду я сяду, бо щось я змęчуся. Мамочка, погляди, кто до нас пришел! Dzień dobry, кума. Ой, Як кума, я рада бути у вас. куманька. Добра, добра, што ты прыйшла. Будзем хлеб пячы, будзем нашу дачку Язю вучыць. Мама, а давай поделим ровными долями, каб кожнаму хапіла на целый год. Я б хотела яшчэ сваю хросную пачаставаць. Я думаю, хлеба ўсім хопіць, і для сябе, і для бедных. А мне есть такое, кума. Соседка дала малый бохан хлеба, и им на рок хлеба не стало. А у нас, дзякаваць Богу, заўсёды хлеба хватае. Суседка пашкадавала даць апярыць зямельцы, а трэба, калі араш поле вынесці дужы баханак хлеба. Дзе воля моя заручоная, что ты ходишь по садочку засмуцоная, что ты ходишь по садочку засмуцоная, як мне не ходить, смутною не быть, а я млада, младюленька, не умею робить. А я млада, младюленька, не умею робить. Ну што, Падабаецца? Ніводнай шчылінкі не знайдзеце. Сам направіў. Узяў з аднаго пня дрэва, так як фактура ідзе, каб роўна лягло. А як же, іначе хлеб не ўдаўся б. Мы ў Адэльску, вёсцы на рацэ Одла, на старым шляху з Гродна на Брэст. Існуе некалькі версій паходжання яе назвы. Паводле адной з іх некалі мястэчка называлі Едэльскам, бо багата наўкол расло хвойных лясоў. А вось іншае меркаванне. У аснове назвы ляжыць літоўскі тэрмін «йодас» ад кораня «ода» чорны. Такое прозвішча Йодаль захавалася ў Адэльску да нашых дзён. Непадалёк цячэ рэчка Одла, у значэнні чорная рака, паросшая чаротам. Захавалася тут мноства мікратапонімаў, вось толькі асобныя з іх. Самая высокая кропка называецца Шыбенская гара, быццам некалі на ёй вешалі людзей. Маецца тут і балота Чортава вока, якое па чутках не мае дна. Кардон – месца, дзе калісьці праходзіла старая мяжа. Дажу перад ужываннем. Трэба добра вымачыць вадой, а потым выгладзіць з усіх бакоў індычым пяром, каб хлеб быў лёгкі, як пер'я, не закалец. А цяпер добра працерці цыбулькаю. От так. Цяпер дзяжу трэба паставіць уверх дном і пабіць зверху мятлой, каб зло з яе спужаць. Яшчэ вельмі важна абнесці дзяжу вяночкамі са святам Божага цяла, каб не заводзілася плесень. А моя бабуля казала, што дзяжу нельга нікому пазычаць, бо гэта дрэнная прыкмета. Ужо лепей гатовым хлебам падзяліцца. Яшчэ ўзяць не ўзяў, абяцае біць. Не дай Божа, не дай Божа, мне с тобою быть. Не дай Божа, не дай Божа, мне с тобою быть. А дубовый бич научи рабіць, а белая бярозенька рано побудить. Давайте крыху прыпынім нашае гасцяванне ў Адэльску, вернемся ў Мінск. Дарэчы, здаўна на вёсцы было трапяткое стаўленне да хлеба. З ім не гулялі, а ні ў якім разе не выкідвалі. Калі выпадкова бохан клалі скарынкай уніз, то абавязкова трэба было перавярнуць яго. Мы працягнем бавіць час у Гродзенскім раёне, толькі ненадоўга зазірнем у студыю гуказапісу да Арцёма Кандрацюка і Марыяны Муранковай, каб пацікавіцца, на якім этапе зараз працэс трансфармацыі народнай песні. Ветер веет, в речці плещется волна. Ой, скажи, скажи, калина, як я трапила сюда. Что ж я могу сказать? Начало прекрасное. Только добавь улыбку. Хорошо. Вот я послушал, как ты поешь. Откуда такие музыкальные и артистические корни? У меня? Да. Я даже затрудняюсь ответить, но, видимо, если сделать анализ ДНК, где-то они будут. Но в семье у меня никто не поет. Так случилось. Природа, да? Ты считаешь, что это талант? Я считаю, да. А я считаю просто, что не сделаешь, когда Оксана Вечер зовет тебя в свою программу. Даже научишься петь. Но это святое, да. Это да. Хорошо, продолжаем. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весело, заиграй, дудочка, весело, каб наше село весело было, каб наше Зелена быў, каб наш каравай зелена быў, каб наш малады весела быў. Каб наш малады весела быў, да сябе ён дзеваньку ўзяў. Хадзі, дзеванька, да мяне, будзеш жонкаю для мяне. Пад'язджаем мы да сяла, зайграй, дудачка, весела, зайграй, дудачка, весела, каб наша сяло весела было. Спачатку пакрышым трошачкі хлеба. Цяпер ульем два кубачкі цёплай вады. А цяпер усыпем два кубачкі мукі. А цяпер два кубачкі квасу ульем. І цяпер кубачак мукі жытняй, пшанічнай і трошачкі аўсянай. Зараз будзем месіць цеста. Помніце, цеста трэба месіць правай рукою, тою, што хрэсцішся. Так доўга трэба месіць, пакуль не з'явіцца клейкавіна. Белае малачко. Вось так. Вось так? Так. Широкая. Зараз абложым нашу закваску капустным лістом. Туман разлягается. Няхай кісне цэлую ноч во імя Айца і Сына і Святага Духа. Разлягается. Накрыем рушніком і нясіце кажух, накрыем кажухом, каб з усіх бакоў было цяпло. Цяпер трэба паставіць на саломе каля печы, каб з усіх бакоў у нас было цёпла нашаму хлебу. Калі вы далучыліся да нас толькі зараз, то сёння мы ў вёсцы Адэльск Гродзенскага раёна. Дарэчы, гэта адзінае месца на Гродзеншчыне, якое калісьці называлі краем ветракоў. У свой час тут дзейнічала 11 млыноў. Як ні дзіўна, але сяльчане дагэтуль памятаюць іх гаспадароў. Ян і Восіп Свяржэвічы, Уладзімир Ашкіневіч, Ігнат Будревіч, Дамінік Навацкі, Ясь Мілаховіч і іншыя. Самым трывалым стаўся вятрак Альбіна Будревіча. Ён малоў вяскоўцам муку яшчэ ў 70-е мінулага стагоддзя. Мелася ў Адэльску сінагога другой паловы 18 стагоддзя. Яна была разбураная фашыстамі падчас Другой сусветнай вайны. Гей, там за ракою, вдалі в чистом полю, молода дзяўчына з чорнымі очима пшениченьку в полі. Молода дзяўчына з чорнымі очима пшениченьку в полі. Пшениченьку в полі, канкуль вириває, коню вараному хлопцу молодому під ноги кидає, коню вараному хлопцу молодому під ноги кидає, під ноги кидає і так примовляє: Казаше, казаше, молоде соколю забери с собою. Казаше, казаше, молоде соколю забери с собою. Ну, дзякаваць Богу, пачнём работу. Кума, нясі, калі ласка, сіта, муку і ваду. А ты, Ядзя, нясі кмен, перац чорны да смаку, зялёнай цыбулькі. Мать, я печку растопил. Добра, добра, сыночак. Трэба так доўга мясіць цеста, пакуль яно ад рук не адстане, пры гэтым дыхаць на яго. Зараз я памяшу, а цяпер, Ядзя, ты крышачку. Давай паспрабую. Трэба мясіць і добра слухай, дачушка, з якой стараны чуваць галасы. Можа, і сваты прыедуць. Кума, узбівай яйкі, а ты, Ядзя, нясі, калі ласка, формачкі, бляшкі. Калі цеста вымеш, оно павінна трашчаць і млець. Давай, дачушка, памагай мне, ляпі боханы. Чатыры боханы нам трэба зляпіць. Ядзя, падавай мне цяпер гусінае крыло, трэба вуглі знесці. Так, чакай, матуля. Добра. Злітаем вуглі. А ты, кума, калі ласка, давай маннай курпы, мы зараз паглядзім, ці печ у нас ужо гатовая. І зноўку я бяру невялічкі тайм-аут. Вяртаемся з Адэльску Гродзенскага раёна ў Мінск. Зразумела, што раней пекчы хлеб для сям'і было жыццёвай неабходнасцю. Пра добрую гаспадыню казалі, у яе хлеб як сонца, а сонца гэта жыццё. У нашай студыі гуказапісу таксама стваральны працэс. Там нараджаецца новае аблічча народнай песні, дзякуючы аранжыроўшчыку Арцёму Кандрацюку і спявачцы ды тэлевядучай Марыяне Муранковай. Позапрошлою весною хлопец бравый проезжал, любовался дома мною, а потом с собою взял. Марьян, мне все нравится, как у нас происходит творческий процесс. Господи, какая у нас с тобой, Артем, гармония. Мне тоже все нравится. Вот ты работаешь телеведущей. Какой из твоих проектов самый значимый? Может быть, какой-то из них самый трудный? Любой проект самый значимый. Во-первых, я не телеведущая, я журналист-сценарист, а телеведущая — это как приложение. А самый значимый проект, наверное, первый. Я стала работать в прогнозе погоды. Да, с этого начался мой кадр. Самый значимый проект был второй, это проект «Пин-код», который был в прямом эфире. А потом уже начались другие. Но сейчас самые главные для меня проекты, которые я просыпаюсь рано утром, для которых и я понимаю, зачем я просыпаюсь, это «Добрый ранец Беларуси», проект «X-Factor», который является громким событием для всей Беларуси, для нашего телевидения, и для каждого белоруса. Ну что ж, мы переходим к самому финалу песни. Да, давай. Ого, чувак, добрый гук. Видать, дзякуй Богу. Спекся. Як добро в хаті пахне хлібом. Мамочка, давай помогу тобі. Давай, сыночек, давай. Ой-ой-ой, який тяжкий хліб. Ой, як пахне. Ой, який гарячий, м'який. Ой. О. Ой. Ну, вось, мои дороженькие, хлеб у нас удался. Может, и жыццё в этом годе будет у нас богатое. Гэтай баханками поделимся с ксензом. Гэтую оставим на другий год, а гэтай поделимся с родными и соседями. Ветер вее у речке плещется волна. Ой, скажи, скажи, калина, як попала ты сюда. Ой, скажи, скажи, калина, як попала ты сюда. Позапрошлою весною парень бравый проезжал, любовался долго мною, а потом с собою взял. Любовался долго мною, а потом с собою взял. Вёска Адэльск Гродзенскага раёна дала нам прытулак гэтым разам. Тут маецца касцёл Узнесення Святой Панны Марыі, заснаваны вялікім князем літоўскім Казімірам чацвёртым Ягелончыкам, які фундаваў яго будаўніцтва. Двойчы храм гарэў і пасля аднаўляўся. Першы раз падчас праўлення Сігізмунда трэцяга Вазы на пачатку сямнаццатага стагоддзя, другі ў першай палове васямнаццатага. Менавіта гэты касцёл захаваўся да нашых дзён. Ён адзін з двух драўляных каталіцкіх храмаў 18 стагоддзя ў Беларусі. А яшчэ ў ім маюцца цудатворныя абразы святога Антонія і Маці Боскай Адэльскай. У Адэльску асабліва шануецца святы Антоній Падуанскі. У гонар святога усталяваны помнік. Помніце, мае даражэнькія, што хлеб мае магічныя сілы. Калі, не дай Бог, гарыць хата, трэба жагнаць і кідаць у агонь хлеб, пасвенчаны ў дзень святой Агаты. Калі ідзе моцны дождж і б'юць перуны з маланкамі, на акенца трэба палажыць свенчаны кавалачак хлеба. Мая матуля так лячыла мае пабітыя каленкі, жавала хлеб з падарожнікам і прыкладала да балючага месца. У далёкім дзяцінстве мы ўсе грызлі хлеб з плесенью, каб не баяцца грымотаў. На сьогодні тала кашу, каребо волокла, на дворе да й не рано, на дворе да й не рано. Талошники не поют, им гостинцев не дают, а на дворе да й не рано, на дворе да й не рано. Вы гостинцев даете, песни вымогаете, а на дворе да й не рано, на дворе да й не рано. Нашего господара кудровая голова, а на дворе да й не рано, а на дворе да й не рано. И он кудрами по трасе нам гостинцев принесе, а на дворе да й не рано, а на дворе да й не рано. Ну что ж, Марианна, вот мы и закончили. Я считаю, неплохо. Я считаю, для меня сегодняшний процесс был очень приятен. Спасибо большое. Мне тоже было очень приятно работать. На самом деле, я никогда не пела народные песни. Но только в детстве, когда была солистка ансамбля «Веселушки» в 7 лет. Но это было очень давно. Ну что ж, приятно было бы с тобой поработать. Мне тоже. До новых встреч! До новых встреч! Вось і наблізіўся да лагічнага завяршэння працэс надання новага музычна-вакальнага аздаблення даўнішняй народнай песні і нашае падарожжа ў Адэльск Гродзенскага раёна. Цяпер будзем ацэньваць вынікі супольнай творчасці Арцёма Кандрацюка і Марыяны Муранковай. Я да таго ж запрашаю сустрэцца праз тыдзень. Нас чакаюць у Шчучынскім раёне, у Астрыне будзем выпякаць вясельны каравай. Да таго ж не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі ў першасным нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Ветер вее, врешті плещется волна. Ой, скажи, скажи, калина, як я трапила сюда. Ой, скажи, скажи, калина, як я трапила сюда. Не взял, обещая бить, не дай Боже мне с тобою быть, а дубовый бич. навучыць рабіць, а белая бярозанька рана пабудзіць. А белая бярозанька рана пабудзіць. И раз. У меня есть секс-фактор? Это ж тебе, донька, извините, ты как кросс бежишь. Хлоп. Ты достойно себя похвалила. Я теперь всегда так буду делать. Подождите, слово. Здымаем. А теперь иди отсюда, Мариана, да?